Добрый день, дорогие сябры. Меня зовут Ганна Скаржинская-Савицкая. Я дзіцячая письменница с Гродно, автор 16 книг для детей, член Союза письменников Беларуси. На своем канале я буду читать на русской и белорусской мове творы со своих книг, знакомить маленького слухача со своими новыми творами, знаходкамі, расказваць нешта цікавае са свайго жыцця, нейкія падзеі, якія адбываюцца ў маім жыцці. І буду старацца, каб канал быў, каб мае тэмы былі цікавыя, пазнавальныя для дзяцей. І лічу, што нават дарослыя знойдуць нешта для сябе карыснае, павучальнае, пазнавальнае ў маіх творах. А сёння я вось з гэтай кніжачкі «Казкі-чамучкі» прачытаю адзін свой твор. Гэта будзе на летнюю тэму казачка «Чаму у чмяля мала мёду». Дарэчы, у гэтай кніжачцы казкі-чамучкі, такія казкі, як сланечнік, чаму сланечнік падобны на сонца, чаму Васілёк жыве ў жыце, чаму карова з хвастом, чаму чмяля мала мёду, чаму зязюля жыве ў ходзіках, чаму матылёк стаў крапіўнікам, чаму пралескі сінія і чаму снегір чырванагруды. А сёння чаму у чмяля мала мёду. Раніцай, калі сонейка выпіла ўсю расу на лузе і кветкі раскрылі свае духмяныя пялёсткі, пчолкі паляцелі працаваць. Яны лёталі над лугам і збіралі з кветак у вядзерцы салодкі густы сок. Затым неслі яго ў вулей і разлівалі ў кубачкі соты. Гэты сок называецца нектар. З яго яны атрымлівалі мёд. Пчолкі ўмелі гатаваць ліпавы, кветкавы, чабаровы, верасковы і шмат яшчэ які мёд. Калі яны прыляталі на луг, дык у першую чаргу віталіся з кветкамі. «Добрай раніцы, канюшына!» – дружна крычалі пчолкі. «Калі ласка, дазволь нам сабраць сакавіты нектар з тваіх пялёсткаў трубачак». «Добрай раніцы, працаўніцы! Я рада зноў вас бачыць, збірайце!» – усміхалася прыветлівая канюшына. Пчолкі дзякавалі кветкам і неслі нектар у кубачкі соты. А затым ляцелі ў лясок на верасок. «Добры дзень, верасок! Як твой настрой? Ці можна нам сабраць нектар з тваіх духмяных кветачак?» «Збірайце, мне хоць весялей будзе, а то ноччу наляцеў моцны забіяка дождж і зусім не даў мне адпачыць. Кветкі мае ажно галоўкі схілілі да зямлі. Добра, што руплівая сонейка сагрэла і падбадзёрыла іх». Пчолкі падзякавалі вераску, старанна вылілі сок у вядзерцы і панеслі яго ў соты. Працаўніцы стаміліся і хацелі ўжо адпачыць, але пачулі знаёмы салодкі, прывабны водар. Гэта духмяная ліпа распусціла свае бела-ружовыя кветачкі, і пчолкі накіраваліся да яе. «Добрый дзень, ліпа!» – прывіталіся яны. «З росквітам цябе, з першымі кветачкамі!» «Добрый дзень, пчолы! Частуйцеся маім нектарам!» – запрасіла дрэва. «Дзякуй!» І працаўніцы ўзяліся за справу. Яны звонка спявалі прывітальную песеньку ліпе, і цяпер яна пахла яшчэ мацней, таму што ад яе на ўсю акругу неслася гучная пчаліная песня. Пчолы працавалі ўжо паўдня, а тоўсты, гультаяваты чмель толькі прачнуўся. Ён бачыў, як яго працавітыя суседкі насілі ў соты духмяны нектар. «Я таксама магу прыгатаваць мёд», – падумаў ён. «Што тут складанага? Трэба толькі здабыць кубачкі соты». Ён зірнуў на высокае сонца, ляніва пацягнуўся і зноў палез у сваё гняздо, каб яшчэ паспаць, бо гэтыя непаседлівыя пчолкі сваім гудзеннем не далі яму даглядзець цікавы сон. Але не, чмель больш не мог заснуць. Яму вельмі хацелася есці.
Ён вылез з гнязда, расправіў крылы, паляцеў на бліжні луг і сваім важкім целам зваліўся на канюшыну. Ой, ой, завойкала кветка. Хто гэта такі непрыветлівы і нахабны патурбаваў мяне? Гэта я, чмель, буду ласавацца тваім салодкім нектарам. Я вельмі прагаладаўся. Але ты нават не павітаўся са мною, абурылася канюшына. І тым больш не папрасіў дазволу, за гэта я не буду цябе частаваць. Яна моцна сціснула свае пялёсткі трубачкі. Чмель патыркаў сваім вострым жалам у закрытыя трубачкі і паляцеў далей. Павучыся ветлівасці ў пчолак, крыкнула яму наўздагон канюшына, але чмель нават вусам не павёў. Неўзабаве прыляцеў ён да вераску і з разгону сеў на яго пяшчотныя кветачкі. Хто гэта такі непрыветлівы і нахабны? Крыкнуў верасок, які ў гэты час адпачываў. Хто гэта перашкаджае мне слухаць вясёлую песеньку жаўрука? Это я, чмель. Я вельмі галодны, і мне зусім не да песень. Хутчэй дай мне напіцца твайго нектару. Спачатку павітайся і папрасі дазволу. Чмель зразумеў, што калі не выканае загаду вераску, дык той прагоніць яго, як і канюшына. Тады ён знясілены не зможа нават крылы расправіць, а тым больш узляцець, пераадолеўшы сваю ганарлівасць. Чмель папрасіў: калі ласка, пачастуй мяне сваім сокам. Вось гэта іншая справа, але мне здаецца, ты позна прыляцеў. Раніцай тут былі руплівыя пчолкі, і я не ведаю, ці пакінулі яны хоць крышачку нектару. Чмель лётаў з кветкі на кветку і дапіваў рэшткі. Ух, гэтыя пчолы! Амаль нічога не пакінулі, злаваўся ён. Трэба раней уставаць, тады і ты будзеш сыты, параіў верасок. Не, за пчоламі нельга ні паспаць, ні паесці. Надзьмуўся чмель, яны ўсюды даляцяць першымі. Ён панура падзякаваў кветцы, штосьці забубнеў сабе пад нос і паляцеў далей. Чмель злётаў на ліпу, грэчку, чабарок. Там таксама пабывалі пчолкі, і яму засталіся недазбіраныя рэшткі. Таго часу чмель не думае пра мёд. Яму і лепш паспаць, а не папрацаваць. А ежы яму хапае і пасля пчолак. Мёд ён здабывае з той мізернай колькасці нектару, якая застаецца пасля іх. Дзякую за ўвагу, паважаныя мае маленькія слухачы і дарослыя. Я буду працягваць чытаць свае казкі. Да пабачэння.